Мы уяўляем будучыню. І нашы ўяўленні палохаюць нас. Яны не забаяцца гэтага. Пакуль не зразумеюць. Яны не зразумеюць. Да таго, як выкарыстаюць. Тэорыя не дае ўяўлення. Я не ведаю, ці можам мы даверыць ім падобную зброю. Але мы не маем выбару. Ці нехта некалі паведае гэтую праўду. Пра тое, што тут адбывалася.